Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добрый дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра бульбу. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Раскажыце, калі ласка, пра паходжанне назвы. Вельмі цікавы момант, што назва бульба, увогуле гэты тэрмін, ён звязаны з хрысціянствам. Адзін такі вядомы біёлаг, батанік са Швейцарыі, з горада Базеля. Яго звалі Каспар Баугін. Ён даследаваў клубні, якія прывезлі з Паўднёвай Амерыкі. І прыйшоў да высновы, што гэта не тапінамбуры, што гэта не нейкія іншыя расліны, а гэта менавіта бульба, тое, што мы сёння называем бульбай. Што гэта асобны від раслінаў і што таксама ядомая частка, яна, як кажуць, не зверху, а ўнізе. Вось не тыя плады, якія выспяваюць на сцяблінах, а тыя плады, якія закапаныя ў зямлю. Таму ў гэтым сэнсе, канешне, мы можам сказаць, што вось хрысціянскі такі даследчык, а ён менавіта у базельскай вучэльні, якая была арганізавана рэфармацкай царквой, ён упершыню даследаваў і дэталёва апісаў бульбу. Наступным даследчыкам гэта быў вядомы біёлаг Карл Ліней, якога вывучае кожны беларускі школьнік. Значыць, радзіма бульбы не Беларусь. Радзіма бульба не Беларусь. Калі казаць пра адкуль паходзіць бульба, то мы звернемся да Паўднёвай Амерыкі. Гэта сённяшняя тэрыторыя Венесуэлы, Калумбіі, гэта тэрыторыя Чылі. Вось там, як навукоўцы кажуць, ёсць прарадзіма бульбы. Менавіта адтуль яна і распаўсюджвалася па ўсім свеце. Як бульба патрапіла ў Еўропу? Гэта вельмі цікавая гісторыя. Рэч у тым, што ў 16 стагоддзі, пасля таго, як Калумб даплыў да Амерыкі, гэта адбылося ў самым канцы 15 стагоддзя, так вось у 16 стагоддзі пачалася заваёва Паўднёвай Амерыкі гішпанскімі канкістадорамі, заваёўнікамі, якія прыехалі у гэту краіну з мэтай заняць тэрыторыю, знайсці золата, узбагаціцца, і яны шукалі, чым жа харчуюцца мясцовыя індзейцы. Індзейцы пазней назва з'явілася, вось мясцовыя тубыльцы, іхнае харчаванне, іхны побыт, і самае галоўнае, што ж можна пераняць для еўрапейскага жыцця і асабістага ўзбагачэння. Заваяваўшы гэту тэрыторыю, яны прыйшлі да высновы, што ёсць адно такое цікавая страва, якую вось яны там смажаць на вогнішчы, пякуць у вогнішчы, нейкія вось гэтыя клубні белыя яны ядуць. На той момант канкістадорам гэта не спадабалася, і яны казалі, што гэта вельмі прымітыўна ежа і паказчык такой адсталасці. Але пасля канкістадораў прыехалі прапаведнікі, хрысціянскія місіянеры, манахі. І яны прыйшлі да высновы, што гэта ежа вельмі цікавая і самае галоўнае, яна танная. Яе можна вырошчваць і ёй можна так дастаткова вялікую колькасць адначасова карміць. І вось прыкладна у 1520-е гады ці пачатку 30-х гадоў 16 стагоддзя яны прывезлі ў Севілью, горад Севілью, першыя вось гэтыя клубні і пасадзілі у манастырскім агародзе. Першы вось ураджай бульбы, ён быў, скажам так, прыняты з такой насцярожанасцю, але пазней бульба пачала распаўсюджвацца па іншых краінах Еўропы. З Гішпаніі перанеслася яна ў Партугалію, пасля ў Францыю, Нідерланды, Германію і нарэшце дайшла да Вялікага княства Літоўска. Але гэта ўжо было 17 стагоддзя. Дык вось, калі казаць пра Еўропу, то першым часе бульбу выкарыстоўвалі ў якасці ўпрыгожванняў. Рэч у тым, што красуе бульба, і вось гэтыя кветачкі, жанчыны іх выкарыстоўвалі ў якасці дэкору сваіх прычосак. Дайшло да таго, што нават рабілі штучныя бульбяныя кветкі, таму што яны лічыліся такім знакам высакароднасці. А самыя клубні проста выкідалі, таму што гэта лічылася проста народнай такой ежай ці ежай для жывёлы.
А як бульба з'явілася ў Беларусі? Мы доходим вось до 17 стагоддзя. Бітва под Венай 1683 году. Король Ян Сабескі, ён пераможца, агульнаеўрапейская славутасць такая, вызваліў хрысціянскую сталіцу ад мусульманаў. Як карміць вялікую колькасць салдат? Што ім даваць? Не будзе ж пастаянна мяса, не хапае. Хлеб дарагі вельмі, тады якраз былі неўраджаі. Яны кажуць, ёсць вось монахі вырошчваюць такія клубні, вось гэтыя бульбяныя. Загарэўся вось гэты наш кароль і перанёс іх спачатку ў Польшчу, а пасля ў Вялікае княства Літоўскае. Першае было апісанне на лацінскай мове, і гэтыя клубні яны зваліся тертофеля. З такой назвай яны прыйшлі ў Вялікае княства Літоўскае. Але масава пачалі вырошчваць у Беларусі пры каралі Аўгусце III Саксонскім. Гэта 1060-е гады 18 стагоддзя. Бульба як нацыянальная страва беларусаў. Нацыянальнай стравай бульба стала ў 19 стагоддзі. Рэч у тым, што ў 19 стагоддзі высветлілася, што беларуская глеба яна вельмі урадлівая для бульбы менавіта. У канцы 19 стагоддзя было нават 3 рэгіёны Беларусі, была падзелена на 3 сельскагаспадарчыя рэгіёны, у якіх вырошчвалася бульба. Самы паспяховы быў рэчыцкі павет. Там 18% усіх сельскагаспадарчых плошчаў яно было пад бульбу засеяна. 25% усёй бульбы, якой вырошчвалася ў вялізнай расійскай імперыі, прыпадала на Беларусь. Яе вырошчвалі ў дзяржаўных гаспадарках, у прыватных, у абшарніцкіх. З яе рабілі вялізную колькасць страваў. І высветлілася, што гэта ежа ўжо не толькі для сялянаў, але нават для шляхты, для арыстакратаў. Такім чынам мы можам дакладна сказаць, 19 стагоддзя гэта стагоддзя бульбы. З гэтага часу нацыянальнасць беларус і нацыянальная страва бульба сталі спалучацца. Андрусь, якую страву з бульбы вы любіце? Безумоўна, дранікі. Моя улюбёная страва такая, і прытым дранікі ці з мясам, ці без мяса. І мне здаецца, вось такія толькі падсмажаныя гарачыя дранікі, што можа быць лепшае для сняданку, абеду ці нават вячэры. Смачна есці. Дзякуй вялікі. Хто з беларусаў не любіць бульбу? Ужо шмат гадоў для нас гэта другі пасля хлеба па важнасці прадукт. Стравы з бульбы ў кожным доме і на кожным стале. Хто з нас не чуў такі выраз? Бульбу вараць, бульбу смажаць, з бульбы дранікі пякуць. А вы ведалі, што бульба не толькі асаблівасць беларускай нацыянальнай кухні, але і намінант сусветнай спадчыны ЮНЕСКА. Сёння ў нашай краіне жывуць прадстаўнікі больш як 150 нацый і народнасцяў. Разам стваралася агульная гісторыка-культурная спадчына. Таму даўняя спрэчка, каму належыць бульбачнае першынство, сёння не так важна. Галоўнае – гэта нашы кулінарныя традыцыі, ад якіх мы не хочам, не можам і не павінны адмаўляцца. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, каля ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!